Ад эскіза да ўвасаблення у Ляскавічах праходзіць абласны пленэр драўлянай скульптуры «Ажыўшая даўніна». У творчым конкурсе прымаюць удзел 10 майстроў з усяго рэгіёна. Затым, як бярвенне ператвараецца ў мастацкі твор, назіралі нашы корэспандэнты. Вынікі прэсы майстроў на адным з мінулых пленэраў зараз упрыгожваюць тэрыторыю музея прыроды ў Ляскавічах. Гэта скульптуры ў выглядзе прадстаўнікоў жывёльнага свету Палесся. Сёлета арганізатары таксама не адышлі ад мясцовай тэмы, праўда, задача перад удзельнікамі больш складаная. У дрэве трэба ўвасобіць герояў коласаўскіх аповесці «Дрыгва» і драмы «У пушчах Палесся» і мележаўскай трылогіі «Палеская хроніка». Каб стварыць дасканалы вобраз і перадаць эмоцыі, патрэбна сапраўднае майстэрства. Образы, все это, вот, это сложнее намного. Выразить какого-то зверька, его намного проще, или выразить молодую красивую девушку, чтобы она была красивой, конечно. Это намного сложнее, чем делать какого-то зверька. Бензопіла і сякера для першаснай грубай апрацоўкі дуба. Аднак ужо на гэтым этапе пачынаюць праяўляцца першыя абрысы будучых скульптур. Далей у справу пойдуць больш далікатныя інструменты – стамескі і нажы. І вось тут майстры праявяць усе свае навыкі. Роман Мінкоў не першы раз прымае ўдзел у пленэры «Ажыўшая даўніна», аднак да гэтага часу лічыць сябе вучнем. Настаўнік працуе побач, гэта бацька Валерий Леонидович. Он мяне навучаў з самого дзяцінства, і мы как бы не то што соревнования, мы друг другу помагаем. То есть все время вместе. Он мне где-то что-то, я что-то ему помогу. Он, ну, я еще учусь и буду учиться. Удзельнікам неабходна стварыць дзве скульптуры, адна вышынёй да метра, другая да двух. На гэтым адведзена 10 дзён. Пасля работы будзе ацэньваць журы. Пленэр «Ажыўшая даўніна» праводзяць раз на два гады. Сёлетні конкурс – шосты па ліку. Удзел у ім прымаюць 10 майстроў з Гомельскай вобласці. На сегодняшний день я скажу, что Гомельщина достойно представляет резьбу по дереву. И 10 человек – это немало для областного такого вот среза. Интерес только возрастает. Только возрастает. Почему? Потому что сегодня это востребовано. Сегодня уже более люди понимают, что наша традиция живая, особенно традиция, которая еще у нас сохранилась, достойна и сбережения, в первую очередь, посредством проведения данных мероприятий. Скульптуры, якія будуць створаны падчас пленэра «Ажыўшая даўніна», упрыгожаць Петрыкаў. Максім Савін, Вольга Канавалова, Ігар Марышынка, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Петрыкаўскага района.